Боже, злітуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Погляди, Боже, на обличчя помазанника Твоего, бо один день на дзядзінцах Твоїх лепший за 1000 інших. Гэтымі словамі атифона на ўваход пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, адзначаючы 20-ю звычайную нядзелю. Збіраемся, каб слухаць Божае Слова, якое напаўняе наша сэрцы Божай мудрасцю. Збіраемся, каб удзельнічаць у Еўхарыстыі, падчас якой Езус Христос, ахвяруючы самога сябе, дасць нам хлеб жыцця, сваё найсвяцейшае цела, якое дапамагае нам у дарозе пілігрымей да нябеснай айчыны. З верай і надзеяй прадставім Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці Віктара Янча у 16-ю гадавіну пасля яго смерці, выпрошваючы ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прими моление наше, які сидиш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен.
Помолимся. Боже, Ты подрыхтовал для тех, кто Тебя любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячую любовью до Тебе, как мы во всем и больше за все Тебе любили и отрымали обещанную спадщину, якая большая за наши жадания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Єремії. У тыя дні кіраўнікі сказалі каралю: «Няхай Єремія будзе аддадзены на смерць, бо ён расслабляе рукі жаўнераў, якія застаюцца ў гэтым горадзе, і рукі ўсяго народа, кажучы ім падобныя словы. Гэты чалавек шукае для свайго народа не дабрабыту, але толькі няшчасця». І сказаў кароль Седекія: «Ён у вашых руках, бо кароль не можа зрабіць нічога супраць вас». Тады яны ўзялі Єремію і, спусціўшы на вяроўках, кінулі яго ў яму Мальхія, каралеўскага сына, якая знаходзілася ў двары цямніцы. У яме была не вада, а толькі багна. І загразнуў Єремія ў багне. І выйшаў Абдемелех з каралеўскага дому і сказаў каралю, кажучы: «Гаспадар мой, кароль, гэтыя людзі ва ўсім паступілі дрэнна з прарокам Єреміяй. Яны кінулі яго ў яму, каб ён памёр там з голаду, бо ў горадзе ўжо няма хлеба». Тады кароль загадаў Эфіопу Абдемелеху: «Вазьмі з сабою адсюль 30 чалавек і выцягні прарока Єремію з ямы, пакуль ён не памёр». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пане, поспеши мне на допомогу, Пане, поспеши мне на допомогу. Я твердо сподівався на Пана, і ён схилівся надо мною і почув мой крик. Поднял меня с ямы погибели, с болотистой багны, поставил на скале мои ноги, умацовал кроки мои. Пане, поспеши мне на допомогу, и поклал мои в усны новую песню, спев хвали нашому Богу. Многие убачать и сполохаются, и будут сподіватися на Пана. Пане, поспеши мне на допомогу. Я нещасний і убогий, але Пан про мяне дбае. Ты допомога моя и мой збавца, Боже мой, не спозняйся. Пане, поспеши мне на допомогу. Читання послання до Габреїл. Брати, маючи вокруг себе безліч свідків, скинем з себе усілякий тяжар і грех, який легко облитває нас, і будем терпливо бігчи у призначеним для нас змаганні, глядячи на Ісуса, почальника и завершальника веры. Замест радости, что была перед им, ён, незважаючи на ганьбу, вытерпел крыж и сел праворуч Божьего трону. Подумайте,
пра таго, хто вытрываў такі над сабой здзек ад грэшнікаў, каб не знемагліся вы ў душах сваіх і не аслаблі. Вы яшчэ не змагаліся аж да крыві, ваюючы супраць граху. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мої слухають голос мой, каже Пан, і я ведаю їх, і яни ідуть за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пані. Jezus сказал своим учням: «Огонь прийшов я кинуть на землю, и як же хочу, каб ён ужо разгарэўся. Хростом повинен я хреститься, и як же покутую, покуль гэта не исполнится. Думаете, что я пришел дать земле спокой? Не, кажу вам, не спокой, але разделение. Бо з гэтага часу 5 у одном доме будут поделенные, 3 супраць 2 и 2 супраць 3. Бацька будзе супраць сына, и сын супраць бацькі, маці супраць дачкі, а дачка супраць маці, свякроў супраць нявесткі сваёй, и невестка супраць свекрыві сваёй». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Я прийшов кинуть огонь на землю, і як же я прагну, каб ён ужо разгарэўся. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, стагоддзямі Езус чакаў, калі полымя Яго любові успыхне ў нашых сэрцах і душах. Калі ён нарадзіўся на зямлі, ён выклікаў розныя пачуцці ў сэрцах людзей. Адны былі поўныя радасці, іншыя поўныя трывогі. Калі Езус пачаў сваё публічнае служэнне, дзеля ажыятаж быў велізарны, але яго мэтай было не турбаваць людзей, яго мэтай было абудзіць іх з комы, якая хапіла многіх. Яго мэтай было вывесці іх з застою, ляноты, бяздзейнасці і смерці. Ён хацеў прымусіць людзей убачыць сябе і сваё жыццё з іншага пункту гледжання. Паглядзелі б праўдзе ў твар і ўбачылі свае адносіны з Езусам, сваім Богам. Чалавек, які жыве ў літаргіі, часта не ўсведамляе або хавае ад сябе, што яго жыццё не рухаецца да паўнаты. Такі стан – гэта павольная духоўная агонія. Без пільнасці, без пастаяннай гатоўнасці змагацца за вечнасць, кожны чалавек уразлівы да гэтага. Езус прыходзіць да кожнага з нас сёння, каб абудзіць, узрушыць нашы сэрцы, каб мы маглі зноў пачаць назіраць. Яго дзеянне – гэта не пусты заклік. Дзеянне Езуса – гэта актыўная любоў і яго спосаб абуджэння. Гэта адкрыць сілу і магутнасць Божай любові. Сутыкнуўшыся з яе веліччу, ніхто не можа застацца абыякавым. Кожны рэагуе нейкім чынам. І гэтая рэакцыя залежыць ад стану сэрца, ад яго адкрытасці ці цвёрдасці. Езус прыходзіць, каб выліць на зямлю агонь велізарнай любові
якая выліваецца на свет з багаццем міласэрнасці. У гадзіну Галгофы на вуснах Езуса узнікае пытанне: чаму? Гэта пытанне яшчэ больш востра выражае яго балючае здзіўленне невытлумачальнымі пакутамі, учыненыя рукой каханага чалавека. Гэтае пытанне Езуса ў сувязі з ахвярай мае таксама іншае значэнне. Праз гэтую ахвяру Хрыстус цалкам салідарны з грэшным чалавецтвам. Павінен быў адчуць пачуццё пакінутасці Богам. Гэты трагічны досвед прымушае Езуса ўсклікнуць з глыбіні душы да Бога Айца. Чаму? І тут Езус стварае новую форму салідарнасці з намі, якія так часта звяртаюцца да Бога са словамі скаргі, а часам і адчаю. У сучасным свеце, у нашай краіне, раёнах, сем'ях і, магчыма, нават у саміх сабе няма недахопу у супрацьстаянні Богу, у нязгодзе з яго воляй. Напрыклад, калі пакуты суправаджаюцца хваробай. Часта нам не хапае веры. Часам людзі незгодныя з Божым законам, называючы яго сярэднявечным, і адкідаюць Хрыста, таму што жыццё склалася не так, як яны планавалі. Таму сёння варта задаць сабе пытанне, якое папа Ян Павел II звярнуўся да сваіх слухачоў. Ці можна адкінуць Хрыста і ўсё, што Ён прынёс у гісторыю чалавецтва? Вядома, можна. Чалавек вольны. Чалавек можа сказаць «не» Богу. Ён можа сказаць «не» Хрысту. Але фундаментальнае пытанне, ці дазволена гэта? І ў імя таго, што дазволена? Які аргумент розуму, якую каштоўнасць волі і сэрца мы можам прадставіць сабе, сваім бліжнім, суграмадзянам і нацыі, каб адкінуць, сказаць «не» таму, чым мы усе жылі тысячы гадоў, таму, што стварыла падмурак нашай ідэнтычнасці і заўсёды складала яго. Пастава Езуса, пакутуючага, пакінутага, магчыма, нават без надзеі, але уступаючага ў дыялог з Богам, вучыць нас, што так, калі мы пакутуем, калі нам цяжка, і мы не можам справіцца, мы не павінны маўчаць або крыўдзіцца на Бога. Наадварот, мы павінны гаварыць словам Богу, але і з тым жа даверам і сыноўняй адданасцю, з якімі рабіў гэта Езус. Такое стаўленне дазволіць нам абудзіцца ад застою і млявасці жыцця, зробіць нас пільнымі і абудзіць у нас жаданне весці пастаянную барацьбу са злом у нашым жыцці, з грахом. Гэта захвоціць нас да канкрэтных дзеянняў. Толькі тады агонь Хрыстовай любові цалкам разгарыцца ў нашых сэрцах. Любоў Езуса запалілася на крыжы, і крыж стаў найвялікшым, найбольш пазнавальным знакам ахвярнай любові Бога, любові дасканалай, да самага канца, аж да ахвяравання свайго жыцця дзеля каханага чалавека. Умілаваны ў Хрысце пану браты і сёстры, Езус прагне, каб кінуць агонь на зямлю. Ён прагне гэтага. Агонь, які распаліў бы любоў у нашых сэрцах. Любоў, якая поўная міласэрнасці. Просім жа нашага Збаўцу, які за хвіліну ізноў ахвяруе самога сябе падчас Эўхарыстыі. Ён прагне насыціць нас сваёю моцаю. Просім жа
Езуса Христа, каб мы маглі адчыніць нашы сэрцы на Яго бясконцую любоў і міласэрнасць дзеля кожнага з нас, дзеля нашага адкуплення. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваручаецца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім наша супольная малітва і просьбы. Молімся за ўвесь люд Божий, каб з нядзельнай літургіі чэрпаў сілы для будавання духовай святыні Касцёла. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны ўмелі мудра вырашаць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім. Молімся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молімся за ўдоў і самотных жанчын, каб у супольнасці Касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім. Молімся за блізкіх нашаму сэрцу памерлых, за Віктара Янч у 16-ю гадавіну смерці, каб яны, абмытыя крывёю Хрыста Пана, з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб Божае Слова перамяніла наше жыццё на лепшае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёю ласкаю. Праз Хрыста Пана нашага. Amen. Віру, Пані, з греху збавіў нас усіх. Віру чалавекам стаўся Божий Сын, то загад любові крыж на плечы браць, у касцёле сакраментам найсвяцейшым стаць. Ты вядзеш у вечнасць нас, дзе чакае рай, і да сэрца прытуляеш. Ты даеш мне сілу, спасылаеш моц, дорыш мне спакой там, дзе пужае ноч. Ты мой паратунак, не загіну я, бо мяне трымае моцна Божа
и пойду, хоть на свету край, и не стрэнуся с бядою. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему всему костелу костелу святому. святому. Прими, ласкавый Ойче, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим угору сердцы, узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, пра Віктара і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы,
хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ojcze Усемагутны, у еднасці Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святого, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмеліваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздоровлена душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы у шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровником голодным, для тых, что вечно быть с Тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костелом,
Открий мої очі, каб бачить Єзуса, Його полюбив я, ближей стать имкнуся. Открий мої уші, каб мог Його слухать. Открий моє серце, познать да Иисуса. Молімся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент даў нам у жыцці Твайго Сына. Покорно Тебе просим, дапамажы, каб мы верно наследовали Яго на зямлі і маглі удзельнічаць у Яго небеснай славе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 20-я звычайная нядзеля. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у сераду успомін святога Бернарда, абата і доктара касцёла. У чацвер успомін святога Пія X папы. У пятніцу успомін на свяцейшай панны Марыі Валадаркі. Наступную нядзелю літургічны успомін святога Барталамея апостала ў 9:30 ружанец для ружанцовага кола святога Барталамея. У чацвер святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Адпуст Маці Божай Чэнстахоўскай у гэтым годзе прыпадае на наступны аўторак. Парадак святых імшаў будзе наступны, а поўначы Марыйная пастэрка. Галоўная святая імша ў 12 гадзін, якую будзе цэлебраваць ксёндз-біскуп. Таксама святая імша ў 9 і 18 гадзін. Захвочам ужо цяпер пачаць планаваць свой час так, каб прыняць удзел ва ўрачыстасці. На вячэрнюю святую імшу традыцыйна запрашаем студэнтаў і моладзь нашай парафіі. Наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках у 14 гадзін. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Юрый Дукель, Ашмяны вуліца Ўсходняя, Анжеліка Чашчына, Ашмяны вуліца Будаўнікоў, Нікіта Вінцеловіч, Ашмяны вуліца Баронская, Діана Зарэцкая, Ашмяны вуліца Чырвонаармейская, Віталій Юхевіч, Ашмяны вуліца Мінейкі, Ірына Грыб, Дзятлава, вуліца Перамогі. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Тадэвуш Жаліветра, 45 гадоў, Ян Ціхановіч, 85 гадоў, Алена Клінцевіч, 91 год, Вацлаў Захарэўскі, 66 год і Ян Мацкевіч, 87 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверна ў распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай памолімся аб добрым надвор'і і Божым благаслаўленні на час жніва. Таксама за Дмітрая Урбановича, Ольгу Грыневіч, Александра Гавейна, Вераніку Прыгодскую, Романа Кузьміча, Ангеліну Кеда, якія на гэтым тыдні ў нашым касцёле заключылі сакраментальны сужанскі саюз. Твоей абароне аддаемся, святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Мария Пани Ясногурская, Мария Пани Ясногурская. На надыходзячы тыдзень прымем Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуєм Пану Богу. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое.
звестуй